Сябры, сёння мы займаемся пасадкай клубніц. Бачыце, вось тут за мной побач градка, якую мы толькі што пачалі садзіць. Учора засадзіла, 150 штук пасадзіла і сёння планую другую градку засадзіць. Можа, вось там робіць кропельны паліў. Вот. І спадзяемся, што гэтую працу хмаркі дадуць нам выканаць, таму што дзесьці збіраецца ўжо надвор'е мяняецца. Вось. Ну, усталі раніцай, спланавалі сваю працу. Вот гэтае поле, якое было ў нас засаджана сідзератамі. Затым мы яго перапрацавалі і вось ужо гэтыя выхадныя зрабілі тут сабе такое выпрацаванае поле і пакрываем яго, градкі робім, пакрываем спанбондам і садзім. Вось такія ў нас клубнічкі. Паглядзіце, я вось так вам пакажу. Вось так садзім іх. Вельмі хутка садзіцца, таму што ўсё гатова, прымаюцца. І ў наступны год, калі да 15 жніўня пасадзіць такую клубнічку, то яна ўжо дае максімальны ураджай. Кіло 700 у гэтым годзе. Пасадзілі азію, зараз сальсу, тут буду садзіць альбу, люцыю, александру і сандру яшчэ пасажу. Там далей у нас бахчевыя растуць. Ну, там шарик далёка ляжыць, ужо кілаграм по 5 кілаграм ужо ёсць кавунчыкі. Далей бульба, там маліна. Садзім яшчэ ажыны, садзім тут галубіку, садзім маліны. Ну і вінаградам муж любіць займацца, лазой вінаграднай. Сёлета у нас такі цудоўны ураджай. І дзякуючы гэтаму ураджаю мы нават набылі сабе такую касілачку выкашваць вось гэтыя рады, таму што прапалоць усё немагчыма. Ну, працы шмат, але, сябры, на сённяшні дзень гэта адзінае, што можа прынесці задавальненне, асалоду, таму што жыццё ў горадзе, асабліва калі ты на пенсіі, яно неяк робіцца бязмэтным. Ну, для каго як? Па сутнасці гэта я гавару пра сябе толькі. Таму я вельмі радая, што мы з мужам прынялі такое рашэнне і набылі гэтую сабе хатку ў вёсцы на беларускім Палессі. Тут цудоўная атмасфера, паверце. Ну, і нават, калі б яшчэ сказаў, што ужыць засталося вельмі мала, я б гэтае жыццё не прамяняла б ні на якае іншае, таму што цудоўныя людзі тут вакол. Гляджу, як яны не працуюць некаторыя. У мяне ўжо паявіліся тут знаёмыя, паявіліся, ведаеце, прыяцелі. Я вельмі часта захапляюся імі. Я люблю слухаць, як яны размаўляюць, як яны дзеляцца сваімі ўражаннямі пры жытым дні. І вось побач, конечно, на вёсках жывуць усялякія людзі, не хапае спецыялістаў у сельскай гаспадарцы, але тыя мужчыны, якія ўсё ж такі дбаюць, так сказаць, ганарацца ці годнасць маюць. П'яніцы, да, ёсць і п'яніцы, але найбольш мне павязло знаёмыя, гэта такія тружанікі. Я вельмі люблю за імі збоку назіраць, як яны працуюць у полі, як яны вядуць камбайн, як яны успахваюць поле, як малоце камбайн. Я гэта ўсё, усім гэтым захапляюся. Гэтыя з'явы жыццёвыя неяк прайшлі міма майго жыцця. Мы ўвесь час былі ў школе, пра жыццё складвалася ад званка да званка, начамі сшыткі. І не бачыў, як адна пара змяняла другую адна пара года змяняла другую пару года. Неяк праходзілі і гэтыя птушыныя выраі міма. Ну, а цяпер адкрылася новае жыццё. І вось мы захапляемся і птушкамі, якія побач, і бусламі, якія тут в'юць гнёзды. От цяпер ужо моладзь вылецела з гнезда на самастойнае крыло. Да, працаваць цяжка на зямлі, але па магчымасці. Ну, я для сябе склала план. 20-30 хвілін я працую
Вот раблю, напрыклад, одну справу, затым мяняю сферу дзейнасці. Можа быць, некаторыя вяскоўцы, калі прыходзяць вось так за нейкімі патрэбамі, прыязджаюць на падвор'е, здзіўляюцца, што ў мяне тут шмат пустазелля, вот бачыце, тут у мяне растуць памідоры. Ну, але мне не сорамна, ведаеце, не сорамна, таму што калі пачаставаць, чырвоныя памідоры ў мяне ёсць. А тое, што зарасло, дык які сэнс палоць агарод ужо ў жніўні месяцы. Тут ужо трэба думаць пра нешта іншае. І вось мы думаем. Таму, можа, я крыху такі лянівы чалавек, пра полцы калі казаць, ну, кожны жыве так, як ліча патрэбным. Далей, раней я запрашала людзей, ну, каго не сустрэну, знаёмых, прыяцеляў, прыязджайце, прыязджайце. А ў апошні час неяк ужо і няма ахоты запрашаць. Бо побач засталіся людзі верныя, засталіся людзі, якія разумеюць мяне, якія, ну, мне так здаецца, якія чытаюць усе мае словы буквально, таму што слова, я да слова адношуся вельмі, так, ведаеце, шчыра і чэсна. Слова для мяне другая іпастась Святой Троіцы. Таму вот тое, што ў мяне на сэрцы, тое ў мяне і на языку. Магчыма, так і нельга, але мы так прывыклі. У нас такая матуля была, у нас такі быў бацька, гэтаму нас навучылі з дзяцінства нашы бабулі, дзядулі. Дзякуй ім за гэта вялікі. І вот гэтае жыццё, буслы лунаюць, лунаюць буслы. І выходзяць, вось так ужо іх збіраецца часам шмат, а вось ужо збоку неяк вышыню падняўся шуляк. Тут вот курачкі мае побач са мной. Ну, пра таварышаў, пра прыяцеляў чакаю. Часта, ну, прыязджаюць іншы раз, але ва ўсіх свае сем'і. Ёсць свае нейкія абавязкі. Ну, вось хутка адбудзецца сустрэча, плануем, сяброўкі мае пад'едуць. Маліны пайшлі, пачастуюцца тут, з сабой нейкіх ягад дадому набяруць. Ну, мы бульбу садзім, але садзім з такім разлікам проста не для таго, каб неяк, ну, і свае патрэбы таксама задаволіць, але для таго, каб было хоць чым пачаставаць. Вот яблыкі, грушы, ягады, ну і, канешне, маладая бульба. Гатункі бульбаў у нас розныя, таму і смачна. І мы можам вось гэтых напеч дранікаў, і калдуны любім рыхтаваць. І, ну, вот, эксперыментую, навучылася гаспадарыць, калі ўспомню, як 4 гады назад прыехала, не ведала, дзе што пасадзіць. Столькі грошаў бухала ва ўсялякае насенне, нічога не ўрадзіла. Тут суседка давай мне падказваць. Ну, яны такія выхаваныя, гэтыя палешукі. Баяцца лішняга слова сказаць чалавеку, каб яго не пакрыўдзіць. Ну, але я ўдзячна сваёй суседцы. Яна пасля бачыла, з мяне толку няма. І давай, Мікалаеўна так рабі, Мікалаеўна гэтак. І я пачала прыглядацца, што робіць яна са сваім агародам. Ну, і навучылася вельмі хутка. Ну, але ж цяпер, вы ведаеце, таварышы, вырашыла, што буду займацца толькі клубніцамі. Гэта такая расліна, якая кладзецца мне на душу. Мне вельмі падабаецца, яна вельмі смачная. І галоўнае, яе ўсе любяць, і таму, каго я не пачастую, частуюцца і удзячныя. Вось так я крышачку пад сённяшні настрой расказала вам пра, ну, пра нейкія, ведаеце, элементы, перыяды свайго жыцця. Я выйшла ў YouTube для таго, каб быць бліжэй са сваімі дарагімі людзьмі, сябрамі, таму што пасля Чарнобыля раскідала нас па ўсіх краях. І вось так запісаў відэа, і лісты пісаць не трэба. Атрымліваеш адваротную сувязь. Таму, сябры, я ўдзячна вам за тое, што вы зайшлі на мой канал. Пастаўце першы раз, прашу мне, лайк і паўстаўце распаўсюд відэа. Усяго вам добрага, сябры.